Цікаве питання, вельмі цікаве питання. Ніколи не задумываўся над гэтым, што б мяне зрабіла шчаслівым. Адзінае, хочу сказаць, не ведаю, я можа до конца не разумею, што такое шчасце, бо некая ўсё ж такі ёсць некая градацыя ўсяго. Бо чалавек, кажуць, нешчаслівы, потом шчаслівы, кажуць, вельмі шчаслівы, да? Мне чамусьці здаецца, што вот да мяне вот у такім маім разуменні пытанне хіба што можа нейкай такой задаволенасці альбо споўненасці некай, гэта інвестыцыя ў самого сябе. І гэта не толькі інвестыцыя эмацыянальнага характару. Хоць гэта вельмі важна, інвестыцыя эмацыянальная, але інвестыцыя з перспектывы інтэлектуальных ведаў, напрыклад. Гэта хіба што робіць чалавека такім споўненым, калі ты маеш веды, умееш імі валодаць. І яшчэ адзін такі момант вот гэтай споўненасці, гэта таксама вельмі супрацоўнічае з пытаннем, што мяне у гэтым святарстве неяк так тут, што мяне паклікала, да? Калі ты молішся над чалавекам альбо з чалавекам, і ты бачыш, што чалавек адчувае Божую ласку. Вот, гэта хіба што ёсць адзін з такіх момантаў такой вот, майго унутранага такога, нейкай такой супакою.